Доброго ранку, сябры. Як настрой? Усім салют! Лесіка, що ти робиш? Ты нічого. Гляджу, що нового у комп'ютер. І що нового? Много всього. І ти пропонуєш зараз засісти за комп'ютер? Я не ведаю, що робити. І глядачам хочеться добрий настрой створити. І комп'ютер мене быццам магнітом притягує. Магнітом? Давай я тебе поспробую оттягнуть от гэтага магнита. Давай. Тягнем, потягнем, отлепим Лесика от компьютера. Лесик, який ти тяжкий. В уши отрастил, не сунуть тебя с места. Просто магніт у комп'ютері такий моцний. Ой, Лесик, треба тебе ратовать. А коли так? Магніт схований. Тоді, Кася, придумай для мене і для усіх глядачів Доброранка цікавий заняток. Зараз придумаю. Що ж гэта може бути? Подкажите мне, коли ласка, якую-небудь корисну справу. Доброго ранку усім. Ой, привітання, Варочка. Чим займаєтеся, сябри? Поки що нічим. Ми не можемо придумати корисну і цікаву справу для усіх. Я вам допомогу. Ой, дякую, Варочка. Спочатку давайте мультфільм поглядим, а після будемо разом думати над корисним ранішнім занятком. Давайте. Ну що, яку справу ви придумали? Ніякою. Застається тільки нічого не робити. Одним словом, бібіки біть. Які такі бібіки? Як їх бить? Неужо ви не ведаєте про бібіки? Не ведаем. А гэта не страшно их бить? Їх можна бить, да і розбити? Що ви, гэта вельми весело. Так говорить про тих, хто гультайнічає. А, гэта про нас. Про ледаков кажуть, яны бібіки б'ють, ці яны линди б'ють. А сапраўдныя бібіки б'ють вось так. І гэта называется нічого не робить? Яшчэ трэба патрэніравацца, каб прыгожы рытм атрымаўся. І праўда, але раней лічылі, што тыя, хто біў бібікі, на самой справе нічога не рабіў, і што гэта вельмі простая справа. А бібікі, што такое? Яно нагадваюць барабанчыкі? Так, бібікі вельмі падобныя на барабаны. А на іх музыкі ігралі? Не, бібікамі карысталіся для больш важнай справы. Вора, а раскажы, для якой? Раней ноччу па горадзе хадзілі вартавыя і білі ў вось такія бібікі. Ой, такими бібікамі напужаць можна. Вось вы пужалі. Лічыце, што раней бібікі былі замест сігналізацыі. Якая цікавая гісторыя. А мы можем навучыцца адбіваць самы прыгожы рытм такой сігналізацыі. І будзем гэтымі бібікамі адганяць дрэнны настрой. Тады давайте пагрукочым мацней і весялей. І мультфільм давайте паглядзім. Ён таксама настрой узнімае. А хто мне адкажа, якія самыя незвычайныя музычныя інструменты існуюць? Спачатку дадзім слова нашим гледачам. Ого! Колькі дзеці ведаюць незвычайных інструментаў. Я і не думаў, што нашы гледачы такія знаўцы. Малайцы! Але вось гэты інструмент ведаюць многія. Музыка на шклянках з вадой кожны раз гучыць па-новаму. Я трошки падрыхтуюся і зраблю сапраўдны канцэрт. А чаму і не? Можна і ўсіх сяброў на яго запрасіць. А, Лесик хитранький які. Ты будешь здзіўляць сяброў музыкай на шклянках, а я што рабіць буду? Можаш прыйсці атрымліваць асалоду ад майго выступлення. На твой канцэрт я, вядома, прыйду. Але мне трэба прыдумаць які-небудзь свой незвычайны музычны інструмент. Вара, зможаш дапамагчы Каці? Змагу. Зробім губны гармонік з саломінак. Ух ты! У іх трэба дзьмуць, каб бурба
Кася? У нас атрымаюцца не бурбалкі, а музыка. Кася, не перебивай, коли ласка вару. Дослухай до конца. Так, подрэжем соломинки и замацуем усё скотчем. О, все, что трэба зрабіць, гэта падрэзаць ножніцамі саломінкі і замацаваць усё скотчем? Усе наши гледачы змогуць зрабіць такі гармонік. А самым маленькім могуць дапамагчы старэйшыя. Толькі каб атрымалася прыгожая музыка, трэба патрэніравацца. Гэта абавязкова. Давайте зараз наладзім невялікую рэпетыцыю. А гледачам мы покажем цікавы мультфільм. А я тут подумала, что з мяне выйдет судоўная піяністка. Тебе? А что? У мяне доўгія лапки, музычны слых. Ой, ды цябе з-за рояля бачна не будзе. Вара, гэта праўда? Нашу Касю усюды бачна будзе. Але каб стаць піяністкай, шмат займацца трэба. О, я готовая. А ты ведаеш, што прыйдзецца гаммы вучыць? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І зноў іх паўтараць, і зноў. А много разоў? 100, а яшчэ лепш 200. Ой, гэта ж трэба іграць увесь дзень. А з цацкамі гуляць калі, а маляваць, а на велосипедзе калі катацца. Касечка, не пужайся. Я таксама займаюся ў музычнай школе і ўсё паспяваю. Правда? І ты вучыш гамы? А як жа, і этюды іграю. На піяніна? На скрипцы. Наша Варвара і добраранак весці паспявае. І ў школе вучыцца на выдатна, і ў музычных конкурсах удзельнічае. Во як. Ой, Варочка, адкрый сакрэт. Як гэта ў цябе атрымліваецца? Што трэба рабіць, каб усё паспяваць? Гэта вельмі проста. Трэба правільна распланаваць свой дзень. І як гэта зрабіць? Узяць ліст паперы і напісаць «Мой дзень». І далей што? А пасля напісаць, што трэба зрабіць раніцай, што адразу пасля школы, запланаваць музычныя заняткі, прагулкі з сябрамі. А калі ў мяне так много спраў, якія неабходна зрабіць у адзін і той жа час, што мне пісаць? Падумай, якая для цябе больш важная, тую і напішы. Сябры, а вы, калі будете планаваць свой дзень, у спісе абавязкова напішыце 7 гадзін раніцы, добраранак. Гэта ўсе дзеці Беларусі ведаюць. Сваю раніцу трэба абавязкова пачынаць з нашай праграмы. А яшчэ нам можна дасылаць лісты з малюнкамі і аповедамі пра сябе. Я нагадаю паштовы адрес 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Программа «Добраранок». Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранок.tv@gmail.com. Пішыце, што вам падабаецца ў нашай праграме, а што не вельмі. А мы паспрабуем зрабіць усё, каб ваш любімы добраранак стаў яшчэ больш змястоўным і цікавым. І памятайце, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку У нашым добраранку!